Вітаем вас, дарагія тэлегледачы. Хвала Езусу Христу. Мы удзельнічаем з вами у святочнай імшы у свята Божага нараджэння. Святую імшу, якая распачынаецца, узначаліць арцыбіскуп Іосіф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Літургію ён правядзе ў касцёле Найсвяцейшага імя Панны Марыі, архікатэдры ў Мінску. Цяпер арцыбіскуп падыдзе да алтара і распачне святую імшу. На алтары змешчана фігура Езуса Хрыста ў маленстве. Зараз распачнецца спеў, які абвяшчае радасць па прычыне нараджэння Хрыста. У гэтую святую ноч мы не толькі ўспамінаем нараджэнне Хрыста, але прагнем, каб Езус нарадзіўся ў нашых сэрцах. Радость великую для всего народу, примите яе сердцем полным веселости. Тысячи и тысячи годов прошло с того часу, коли на початку Бог створил небо и землю, и загадавши ее изменяться тягом веков, захотел, как вода дала в достатку ползунов душу живую, и как летали птушки над землей. Тысячи и тысячи годов прошло с того часу, коли Бог пожадал поселить на земле человека, створенного поводле Его образу, как пановал человек над судовым светом, и созираючи велич створення, у кожний час прославляв Створителя. Тысячи и тысячи годов пройшло, и за гэты час задумай человека скірованыя на зло наполнили свет грехом, и тады вырашил Бог очистить свет праз воды потоку. Амаль 2000 годов пройшло с того часу, коли Авраам, наш отец у веры, послухмяный Божьему голосу, отправился в неведомую землю, как под его повстал выбранный народ. Амаль 1250 годов прошло с того часу, коли Моисей провел детей Авраама праз Червонае море по суше, как гэты народ, вызволенный от рабства фараона, стал образом семьи охрещенных. Амаль 1000 годов прошло с того часу, коли Давид, покорный пастух стада Иссея своего батьки, был намащенный пророком Самуэлем на великого короля Израиля. Амаль 700 годов прошло с того часу, коли Израиль, який постоянно упадал у неверность своих отцов и не жадал слухать пророков Божих, был переселенный в Вавилон до Халдея. И вось тады Израиль, покутуючи в вигнанні, навчився сподіватися на змовцу, який прийде і вибавить їх з рабства. Я навчився чекати Месію, який прийде до його, як гэта обвящали пророки. Месію, який прийде і усталює новий порядок спокою і правди, любові і свободи. І нарешті, у час 194-х Олімпійських гульняв, у 752 годі від заснування Рима, на 44-м годі панування імператора Августа, коли панавав агульний спокой, больш за 2000 годов тому
в Бетлеємі юдейським, неприкметним ізраїльським містечку, занятим у той час римлянами у Діви Марії, жонки Йозефа, з дому Іроду Давіда, народився Єзус, і покладений був яслі, бо не було їм місця в заїзді. Єзус, Бог вічний, Син Хайця спрадвечного, і правдивий чоловік, названий Месією і Христом, збавця, якого чекали люди. І он слово, якое освячає кожного чоловіка, у початку все було праз Його створено. І он дорога, правда і життя, прийшов, как поселиться між нами. Ми, повіривши в Його, собралися сьогодні у хитую святую ноч. А накладник это Бог собрав нас, как мы радостно и урочисто святковали народжение Пана и обвящали нашу веру Христа, Збавцу свету. Узрадуйтеся, брати, святкуйте и славьте новину, самую пригожую новину по всей истории человечества. Мы чакаем, што гэтай ноччу нас ахіне Божы спакой і Божая радасць. Спеў абвяшчэння Божага нараджэння коротка нагадвае нам пра тое, што адбывалася да таго моманту, калі Бог прыняў чалавечае цела. Мітрапаліт разам з літургічнай службай алтара і з фігурай Єзуса Христа на руках накіроўваецца да стайні звонку касцёла. Калі будзе змешчана фігура Хрыста ў стайні, гэта будзе знакам для ўсяго свету пра тое, што Бог уцелавіўся, што Бог стаўся чалавекам і прыйшоў у гэты свет як маленькае дзіцятка, каб збавіць чалавека, каб даць чалавеку жыццё і святло, каб вызваліць ад цемры. І мы, па прыкладзе пастушкоў, якія першымі прыйшлі, каб пакланіцца нованароджанаму збаўцу, абвяшчаем радасную навіну уцелаўлення Божага Сына. Усё было ахоплена глыбокай цішай і надышла сярэдзіна ночы. Тваё ўсемагутнае слова, Пане, сышло з неба, з каралеўскіх пасадаў. Разам з анёламі і пастухамі мы становімся каля сімвалічных ясел, якія прадстаўляюць месца нараджэння Хрыста. Зараз арцыбіскуп Іосіф пакладзе фігурку дзіцятка Езуса ў яслі і будзе прачытана адпаведная малітва. Святое Евангелие паводле Луки каже, что Наисвятейшая Панна Мария народила своего сына, поклала его у ясли, бо не было для их места в заезде. На вспомин об этом попередженні народження Пана мы упригожуємо в наших домах ялинки, а под ними ставим маленькие бетлеемские ясли с фигуркой дитятки Иисуса. Молимся до Небесного Отца
які з любові до людей послав у світ свого Сина, каб ми були готові з вірою прийняти Єзуса у своє серце. Святый Отче, Ты так полюбил свет, что послал нам Иисуса, Твоего милованного Сына, народженного с Панны Марии, как нас привести до Тебе. Нехай поводья Твоего благословления гэтая фигурка дитятки Иисуса, народжение якого мы отзначаем, будем знаком ягоной присутности и Твоей любови. Добрый Отче, открой наше сердце, как мы с радостью приняли Иисуса и бачили Его у кожному, кто потребує нашу любові. Тебе хвала и пошана на веки вечные. Цяпер адбываецца благословление фігурки дзіцятка Езус, таксама будзе запальвацца святло. А святло надае сэнс чалавечаму жыццю. Праз запальванне святла літургія падкрэслівае той момант, што найвышэйшым святлом для чалавека з'яўляецца Бог, які нарадзіўся, які стаў чалавекам, стаў блізкім для кожнага з нас, перамог цемру зла і азарыў Божым святлом жыццё кожнага. Цяпер мітрапаліт Іосіф разам са святарамі і прыслугоўваючымі вяртаецца да алтара, дзе непасрэдна распачнецца святая імша, якую называюць пастэркай, ад лацінскага слова «пастор» – «пастух». Бо першымі людзьмі, якім анёлы абвесцілі навіну пра нараджэнне Хрыста, былі пастухі, якія ў тую ноч пасвілі непадалёк свой статак, а потым прыйшлі і пакланіліся нованароджанаму збаўцу. Зараз мы чуем, як хор выконвае «Адеста Фіделіс» «Прыйдзіце, вернікі», знакамітны калядны спеў. Гэты каталіцкі гімн стаў папулярным у другой палове 18 стагоддзя і быў перакладзены з лацінскага арыгіналу больш чым на 100 моваў. Цяпер адбываецца каджэнне алтара. Як дым ладану ўзносіцца да неба, так узносяцца да Бога нашыя малітвы. Алтар – гэта сімвал Хрыста ў цэнтры сходу, і таму заслугоўвае гэтай асаблівай павагі. Гэтыя дзеянні суправаджаюцца уваходнай песняй альбо песняй на ўваход. Цяпер прагучыць старажытны гімн хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Ён распачынаецца словамі, якія спявалі анёлы ў той момант,
калі Бог прыйшоў на зямлю ў выглядзе маленькага дзіцяці. Гэты старажытна-хрысціянскі гімн гучыць цяпер асабліва ўрачыста. Пасля гімна галоўны цэлебрант ад імя ўсёй супольнасці прамаўляе малітву дня, калекту. У гэтай малітве сімвалічна сабраныя разам і выкананыя просьбы ўсіх вернікаў, якія бяруць удзел у святой імшы. Цяпер арцыбіскуп моліцца калектай. Калекта, як і ўсе малітвы касцёла, заўсёды скіравана да Бога Айца праз Хрыста, яго адзінароднага Сына, у еднасці Святога Духа. Дай просім, каб з верою прыняўшы на зямлі святло Яго праўды, мы мелі удзел у Яго радасці ў небе, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Цяпер распачынаецца частка імшы пад назвам «Літургія слова». Будуць прачытаныя ўрыўкі з Бібліі, якія кажуць аб тым, што Езус Христус, Месія, прыйшоў на зямлю ў канкрэтным часе і акрэсленым месцы. Ён з'яўляецца тым, каго прадказалі прарокі, каго чакалі людзі, якія жылі ў цемры граху. Зазяла святло. Ты помножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад Табою, як весяляцца ў час жніва, як цешыцца пры падзеле здабычы. Бо ярмо, што гняло яго, і кі на плечах ягоных, і розгу прыгнятальніка ягонага ты зламаў, як у дзень Мадыямы.
бо всякий бот воючего жаўнера и оденье, забруженное кровёю, будзе кинуто ў пожар, на ежу огню. Бо дитя народилося нам, сын дадзены нам, и улада спашила на плечах его, и дадуць імя ему. Цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Отец, князь спокою, будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе конца. Над троном Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і патрымае у правасуддзі і справядлівасці, адгэтуль і навекі. Руплівасць Пана магуце учыніць гэта. Гэта Слово Божие. Народився сьогодні Збавця, Єсус Христос. Народився сьогодні Збавця, Єсус Христос. Спявайте Пану новую песню, спявай Пану уся земля. Спявайте Пану, славьте Ягоное имя. Народился сегодня Збавца, Иисус Христос. Обвящайте с дня в день Его збавление, оповедайте меж племенами про славу Его, поміж усіми народами про цуди Ягония. Народился сегодня Збавца, Иисус Христос. Нехай радуются небесы и веселится земля, нехай шумить море и все, что его наполняет, нехай устешится поле и все, что на им, нехай ускрикают стады усе древы лясные. Народился сегодня Збавца, Иисус Христос. Перед обличчям Пана, який приходить судить землю, и Он будет судить свет справедливо, а народы поводле своей правды. Народился сегодня Збавца, Иисус Христос. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Читанне послання святого апостола Павла да Тіта. Умілаваныя, з'явілася ласка Божая, збаўчая для ўсіх людзей, якія вучаць нас, каб мы, адрокшыся ад безбожнасці і пажадлівасці свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і пабожна, чакаючы шчаслівай падзеі аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы нашага Езуса Христа, які аддаў самога сабе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць ад сабе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Гэта Слово Божие. Цяпер, па прыкладу анёлаў, спевам алелюя,
разам абвяшчаем таямніцу, што Бог прыйшоў на зямлю ў выглядзе маленькага дзіцяці, каб збавіць кожнага з нас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Обвящаю вам великую радость. Народился сёння Збаўца, яким ёсць Христос Пан. Аллилуйя, Словы Евангелия абвяшчае, што Езус з'яўляецца тым, каго прадказвалі прарокі, каго чакалі людзі, якія жылі ў цемры грахоў. Езус нараджаецца ў Бэтлееме, каб даць магчымасць збавіцца кожнаму чалавеку. У тыя дні выйшаў загад ад Цэзара Аўгуста зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэта быў першы перапіс падчас панавання Квірыне ў Сірыі. Усе пайшлі запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Юзаф з Галілеі, з горада Назарэта, у Юдэю, у горад Давіда, званы Бэтлеем, бо ён быў з дому і роду Давіда, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. А калі яны былі там, надышоў ёй час нарадзіць. І нарадзіла сына свайго першароднага, спавіла яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. З'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. Анёл сказаў ім: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народу. Бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда Збаўца, якім ёсць Христос Пан. І вось вам знак. Знойдзеце немаўля, спавітае і пакладзенае ў яслях». Раптам за анёлам з'явілася вялікае войска нябеснае, якое праслаўляла Бога і ўсклікала: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі». Гэта слова Пана. Цяпер надыходзіць момант пропаведзі, гаміліі. У гаміліі біскуп чэрпае адпаведныя тэмы са Святога Пісання, урыўкі з якога мы чулі. Яким ёсць Христос Пан. Ваша Эксцеленцыя, архімандрыт Сергей, шаноўныя святары, законныя асобы, дарагія браты і сёстры, парафіяне, умілаваны люд Божы, шаноўныя тэлеглядачы. Христос нарадзіўся, Бог уцелавіўся. Уславім Яго. Сёння, як і тады, анёл Пана, стоячы перад намі,
абвяшчае і тлумачыць незвычайную падзею, якая адбылася ў Бэтлееме. Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народу, бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. Гэта была радасная вестка, якая адганяла усялякі страх і трывогу. Сёння ў каталіцкім касцёле мы адзначаем менавіта гэтае вялікае свята, урачыстасць нараджэння Пана. Людзі даўно чакалі Месію. Уся надзея Ізраіля была сканцэнтравана на гэтым чаканні, але ніхто не ведаў, якім ён з'явіцца. Некаторыя уяўлялі, што Месія прыйдзе як воін на кані, або выйдзе з пустыні як прарок, ці з'явіцца як кароль. І гэтае чаканне Месіі працягваецца ў некаторых народах да сённяшняга дня, бо не ўсе прынялі гэтую радасную вестку і паверылі, што нарэшце нарадзіўся збаўца. Мои дарагія, у гэтую святую ноч Божага нараджэння спаўняецца старадаўняе абяцанне. Час чакання скончыўся, і Панна Марыя нараджае свету Месію. Немаўлятка Езус, якое ляжыць у бедных ясельках, гэта Божы знак. Праходзяць стагоддзі і пройдуць тысячагоддзі, але гэты знак надалей застанецца вельмі важным і красамоўным для нас, мужчын і жанчын трэцяга тысячагоддзя. Гэта знак надзеі для ўсёй чалавечай сям'і, знак міру для тых, хто пакутае ад розных канфліктаў, знак свабоды для бедных і прыгнечаных, знак міласэрнасці для тых, хто трапіў у заганнае кола граху, знак любові і суцяшэння для кожнага, хто адчувае сябе адзінокім і пакінутым. Гэта маленькі і далікатны знак, пакорны і ціхі, але багаты моцай Бога, які з любові стаў чалавекам. Умілаваныя, наша хрысціянская вера грунтуецца на гістарычных фактах, бо з'явіўся ў канкрэтным месцы, у канкрэтнай сям'і, як дзіцятка, якому неабходна клапатлівы догляд. У словах анёла навароджанае дзіця Езус пазначана 3 тытуламі: збаўца, Месія і Пан. Тытул збаўца, які ў старым запавеце прызначаны толькі самому Богу, падкрэслівае, што Езус, дзейнічае ў імя Бога, прынясе людзям збаўленне і сапраўднае жыццё. Тытул Месія азначае намашчаны. Ён нагадвае нам, што ў Езусе спраўджаюцца старазапаветныя прароцтвы, Божыя абяцанні і надзеі Ізраіля. Тытул Пан указва на яго цесную сувязь з Богам, азначае, што ў ім сам Бог прыходзіць да людзей і прамаўляе і праяўляе сваю міласэрнасць. Святы Павел цудоўна выказвае гэтую праўду ў пасланні да Ціта: «З'явілася ласка Божая, збаўчая для ўсіх людзей». Браты і сёстры, пра падзеі ў Бэтлееме належыць разважаць у святле пасхальнай таямніцы. Абедзве падзеі з'яўляюцца часткай збаўчай справы Хрыста. І Божае нараджэнне, і Вялікдзень – гэта святы збаўлення. Пасху мы святкуем як перадмогу над грахом і смерцю. Божае нараджэнне мы святкуем як уваходжанне Бога у гісторыю чалавецтва. Святыя айцы Касцёла ніколі не аддзялялі нараджэнне Хрыста ад усёй справы збаўлення,
якая досягае сваей вершыні у пасхальнай таямніцы. Святы Базылій заахвочваў: мы святкуем збаўленне свету, нараджэнне роду людскога. Сёння грэх Адама быў прабачаны. Адгэтуль мы больш не будзем казаць: ты пыл і ў пыл вернешся, але будзем казаць і абвяшчаць: злучаныя з тым, хто зышоў з неба. Ты, я буду мець доступ да неба. Мои дорогие, свята Божага нараджэння па традыцыі папярэджвае Адвент, перыяд падрыхтоўкі да прыйсця дзіцяткі Езус. Дзякую ўсім, асабліва дзецям і моладзі, старэйшым асобам, хто, нягледзячы на ранні час, стараўся ўдзельнічаць у раратах, рэкалекцыях, выконваў учынкі міласэрнасці, чакаючы нашага збаўцы. А ў даўнія часы там, у Бэтлееме, не ўсе чакалі нараджэння Месіі. Адзіныя, хто быў падрыхтаваны да гэтай гістарычнай і выключнай падзеі, гэта анёлы, бо яны ведалі таямніцу прыйсця Сына Божага на зямлю. Усе іншыя людзі знаходзіліся ў здзіўленні і збянтэжанасці, пачынаючы ад пастушкоў і нават мудрацоў. Некаторыя людзі ўспрынялі з'яўленне Хрыста тут, на зямлі, як штосьці небяспечнае, а нават жахлівае. Пра гэта сведчыць пралог Евангелія паводле святога Яна. Ён піша: «Слова было ў свеце, і свет праз яго стаўся, і свет не пазнаў яго, да сваіх прыйшло, і свае яго не прынялі, а тым, якія прынялі яго, дало ўдалду стаць Божымі дзецьмі, што вераць у імя ягонае». Браты і сёстры, безумоўна, нам трэба пастаянна вяртацца і навяртацца да Божага Слова, Езуса Хрыста, якое уцелавілася ў нашым жыцці. Сёння вельмі важна, нашым заданнем з'яўляецца не толькі асабістае навяртанне і паглыбленне нашай веры. Усім трэба паклапаціцца, каб захаваць тое, што перадалі нам нашыя продкі. Захаваць традыцыю вігілійнай вячэры, дзялення аплаткай, спяванне калядак, каб перадаць гэтыя звычаі дзецям і ўнукам. Мы бачым, як у некаторых краінах калісьці хрысціянскіх вера знікае, а традыцыі святкавання Божага нараджэння ператвараюць у так званыя зімовыя святы, дзе няма ўспаміну пра сутнасць гэтага свята. Аднак памятайма, што святкаванне Божага нараджэння вынікае не з традыцыі, а з нашага асабістага адчування і перажывання. Бо Хрыстус нараджаецца ў нашай душы менавіта ў той момант, калі мы яго прымаем. Калі жыве Хрыстус у табе, ты іначай пройдзеш праз розныя выпрабаванні, праз непаразуменні і канфлікты, праз цяжкасці і самотнасць, бо Бог будзе даваць табе сілы. Але Бог чакае нашага рашучага так. З таго моманту, калі я скажу Богу, што давяраю Яму і папрашу, каб Ён заняўся ўсім, што бачыць у маім жыцці, тады Езус пачынае дзейнічаць з усёй сваёй моцаю. Гэта і ёсць сапраўднае Божае нараджэнне ў нашым сэрцы. Бо духоўная сцэна Божага нараджэння адбываецца там, дзе прабачэнне і згода, радасць і супакой. Мои дорогие, Божае нараджэнне з'яўляецца для нас знакам абароны жыцця.
Сёння хочацца сказаць вялікі дзякуй усім тым людзям, супольнасцям, арганізацыям, якія абараняюць жыццё чалавека з самага пачатку яго існавання. Дзякуй вялікі ўсім тым вернікам, якія ў свята звяставання Найсвяцейшай Панны Марыі шмат гадоў запар далучаюцца да акцый духоўнага усынаўлення, што праводзіцца ў нашых дыяцэзіях, і на працягу 9 месяцаў моляцца за дзяцей, якім пагражае небяспека смерці. Дзякуй вялікі ўсім шматдзетным сем'ям, якія прымаюць кожнае дзіцятка як дар Божага провіду, а таксама тым сужанцам, хто стаў прыёмнымі бацькамі для сіротаў і пакінутых дзетак. Нехай усім вам шчодра аддзячыць дзіцятка Езус. Мае дарагія, давайце сёння у свята Божага нараджэння скажам: «Прытулі мяне, Езу, ахвярую Табе ўсё маё жыццё, трымай мяне ў сваім сэрцы. Езу, я давяраю Табе». Можа, мы яшчэ не ўможам і не ўмеем зразумець усяе глыбіні гэтага цуду, гэтай таямніцы, але галоўнае, каб мы прынялі нашага Бога з любоўю. Ён хоча быць побач з кожным з нас не толькі сёння, у свята Божага нараджэння, але таксама у добрыя і дрэнныя дні, у здароўі і хваробе, у радасці і ў цярпенні, калі мы нараджаемся і калі мы паміраем. Няхай святая Багародзіца, якая заўсёды была з Езусам, дапамагае нам быць з ім і ніколі не аддзяляцца і не аддаляцца ад яго. Любыя браты і сёстры, няхай нованароджаны Езус дапаможа нам, каб кожны дзень новага 2026 года перамагалі вера, надзея і любоў. Асабліва тады, калі мы чытаем Святое Пісанне, дапамагаем тым, хто ў патрэбе, суцяшаем тых, хто ў смутку, калі імкнемся да самаахвярнасці дзеля збаўлення нашых братоў і сясцёр. Няхай Найсвяцейшая Панна Марыя, маці нашага збаўцы, маці надзеі, навучыць нас, што тады, калі мы знаходзімся ў Божай любові, сам Пан жыве ў нас, і нашае жыццё становіцца Яго святыняй. А любоў Хрыста азарае нас знутры, перамяняе нашыя думкі і рашэнні, а затым праліваецца на іншых, асвячаючы ўсіх і асвячаючы ўсе аспекты нашага жыцця. Няхай Ян Хрысціцель вучыць нас у час, у якім Бог выбраў і паклікаў нас так, каб Божае нараджэнне ўспрымалася не толькі з матэрыяльнага свята, але як урачыстасць Сына Божага, які прыйшоў, каб прынесці людзям супакой, жыццё і сапраўдную Божую радасць. На святкаванне Божага нараджэння, на духоўнае аднаўленне кожнага з нас ад шчырага сэрца ўсіх благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога. Сімвал веры, складзеныя формулы, называныя таксама вызнаннямі веры або крэда, якімі Касцёл з самага пачатку коратка выражаў і перадаваў сваю веру.
да Бога, які ў гэтую Цяпер надыходзіць момант малітвы вернікаў або паўсюднай малітвы. Яна з'яўляецца адказам супольнасці на пачутае Божае Слова. Такім чынам выражаецца паўсюдны характар Касцёла. Обещал всему свету вечную любовь Бога, объявленную у Христе. Тебе просим. Молимся за тых, кому доручена миссия обвяшення Божого Слова, каб яны рупліва и отданно выконвали свое задание. Тебе просим. Молимся об спокоі ва ўсім свете, каб кожны чалавек адкрыў сваё сэрца для Христа, які з'яўляецца крыніцай спакою. Тебе просим. Молимся за тых, хто знаходзіцца на вайсковай службе, каб Христус, які прыходзіць на зямлю, адарыў іх сапраўднай радасцю. Тебе просим. Молимся за хворых и самотных, каб радость Бетлеемской ночи наполнила их сердце надеей. Тебе просим. Молимся за нас, тут присутных, каб мы имкнулись своим життем прославлять Бога. Тебе просим. Милосердный Боже, ученика праз прийстя на землю утіловленого Слова заяснила у наших серцях світло Твоєї правди. Праз Христа, Пана нашого. Распачынаецца другая частка святой імшы, што называецца эўхарыстычнай літургіяй. Эўхарыстыя ў перакладзе з грэцкай мовы азначае падзяка. Хрысціяне з даўніх часоў акрэсліваюць гэтым словам сход вернікаў, падчас якога Касцёл прыносіць у ахвяру нябеснаму Айцу цела і кроў Езуса Хрыста у постаці хлеба і віна. Рымакатолікі называюць здзяйсненне Эўхарыстыі святой імшой, а праваслаўныя – боскай літургіяй. Спажыўшы Слова Божае, мы рыхтуемся спажыць цела і кроў Хрыста. Эўхарыстыі Христос сапраўды прысутнічае. Яго цела, кроў, душа і боскаць пад выглядам хлеба і віна. Менавіта гэта мае на ўвазе Касцёл, калі гаворыць пра рэальную прысутнасць Хрыста ў Эўхарыстыі. Эўхарыстыя – гэта крыніца і вяршыня хрысціянскага жыцця. Момант, які цяпер адбываецца, называецца прыгатаваннем або падрыхтоўкай дароў. Мы ахвяруем дары хлеба і віна для пераўтварэння ў цела і кроў Хрыста. Гэтак жа мы ахвяруем дары ад сябе. Пачаткі традыцыі цэлебравання святой імшы мы знаходзім у старажытным звычаі святой імшы на раство Езуса Хрыста, а звычай, згодна з якім папа рымскі 25 снежня апоўначы прыбываў у базіліку на свяцейшай Панны Марыі, Санта Марія Маджоре,
дзе ўжо з 6 стагоддзя існаваў арыгінал, а па іншых звестках копія Бэтлеемскай стайні у асобнай капліцы, якая была дабудавана да базілікі. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Пане, нехай буде Тебе приємним наша ахвяра, якою складаємо Тебе у гэтую святую ноч народження Христа. Каб праз таємніче перемінення даров ми атрымалі удел у боскасці Твайго Сына, у якім наша чалавечая натура паднялася з Тобою і поєдналася, які живе і владарить на веки вечныя. Цяпер надыходзіць ключавы момант эўхарыстычнай літургіі. Арцыбіскуп запрашае вернікаў узнесці сэрцы да Пана і скласці падзяку ў малітве, якую ён ад імя ўсёй супольнасці скіроўвае да Бога. Мы дзякуем Богу за Яго Сына, які асветліў свет сваім прыходам на зямлю і сваёй прысутнасцю ў Эўхарыстыі дазваляе нам удзельнічаць у сваім бостве. Сэнс гэтай малітвы ў тым, каб уся супольнасць вернікаў з'ядналася з Христом у вызнаванні веры і прынясенні ахвяры. Таму ўсе запрошаныя слухаць эўхарыстычную малітву з пашанаю і ў маўчанні. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемогутны вечны Божа, бо праз таємницю утіловленого слова зазяло для вачей нашей души новое святло Твоей хвалы. Как мы, познаючи Бога убачной постати, были з им, и у им узнесенные до любови необачных речах. Тому небо и земля с захоплением спевают Тебе новую песню. И мы с усими хорами анёлов прославляем Тебе, разом с ними воскликаючи. Падчас гэтай часткі святой імшы, эўхарыстычнай малітвы, мы святкуем глыбокія таямніцы, якія закранаюць сутнасць нашага жыцця. У нашай Эўхарыстыі мы верым, што пераносімся да падножа крыжа, дзе паяднаемся з нашым Богам. Гэтак жа мы прысутнічаем ля пустой магілы і святкуем у Васкрасенне. Мы збіраемся вакол стала апошняй вячэры Хрыста і 12 апосталаў.
наступае найважнейшая частка святой Еўхарыстыі. Уважліва ўслухаемся ў гэтыя найважнейшыя словы. Гэта слово ўстанаўлення з апошняй вячэры, калі Хрыстус упершыню даў нам Еўхарыстыю. Яны з'яўляюцца часткай усіх формаў эўхарыстычнай малітвы. Гэта той момант імшы, калі хлеб і віно ператвараюцца ў цела і кроў. Мы называем гэта пераўтварэннем. Калі благословленная Марыя у непарушным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцы, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Цяпер на алтары пад выглядам хлеба і віна знаходзіцца жывы Езус Хрыстус. І, чакаючы яго другога прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць міласцівым. Дазволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, со святым Юзефом яе абранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Твоим, папам нашим Львом, біскупам нашим Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перед Табою, о добры Ойча, ласкава з'яднай сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі іх у валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць,
каб разом з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорujesz свет усялякімі добротамі. Раз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празднуй все веки вечные. Цяпер, калі на алтары пад выглядам хлеба і віна знаходзіцца жывы Езус Христус, вернікі разам спяваюць малітву, якой Ён сам навучыў сваіх вучняў. Гэта малітва «Отче наш», у якой мы асмеліваемся называць Бога нашым Айцом. Асмеліваемся называць Бога нашым Айцом, таму што Езус Христус, прыйшоўшы на зямлю і стаўшы чалавекам, стаў адным з нас, стаў нашым братам і такім чынам вярнуў людзям страчаную імі праз грэх ласку Божага сыноўства. Збаўца нашага Езуса Христа. Бог Твоего богатства и мощи хвала. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, и Ты живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Пасля малітвы «Отче наш» усе ўдзельнікі святой імшы абменьваюцца знакам супакою, вітаючы адзін аднога як братоў і сясцёр у Хрысце. Святы Ігнацый з Антыохіі кажа, што ў Эўхарыстыі мы ламаем адзін хлеб, які ёсць ежай несмяротнасці, лекам, каб мы не памерлі, але жылі ў Езусе Хрысце назаўсёды. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Аминь. Цяпер распачынаецца момант прыняцця Эўхарыстыі. Гэты момант яшчэ называюць прыняццем святой камуніі. У перакладзе з лацінскай мовы слова «комуньо» азначае «еднасць».
Святая камунія умацоўвае нашу еднасць з Хрыстом і Яго касцёлам, ахоўвае і аднаўляе жыццё ў Божай ласцы, атрыманае падчас хросту і канфірмацыі, дазваляе ўзрастаць у любові да бліжняга. Узмацняючы нас у любові, камунія знішчае лёгкія грахі і захоўвае ад смяротных грахоў у будучыні. Касцёл рэкамендуе вернікам, якія ўдзельнічаюць у святой імшы, прымаць камунію з належнай падрыхтоўкай, прадпісваючы рабіць гэта абавязкова не менш чым адзін раз у год у пасхальны перыяд. Каб прыняць святую камунію, неабходна быць цалкам далучаным да каталіцкага касцёла і не мець на сумленні смяротнага граху. Той, хто ўсведамляе, што ўчыніў цяжкі грэх, павінен прыступіць да сакраменту споведзі перад тым, як будзе прымаць святую камунію, захоўваць адпаведны пост, паставы цела і трываць у духу малітвы. У заходняй хрысціянскай традыцыі у рыма-каталіцкім касцёле, у адрозненні ад нашых праваслаўных братоў, вернікамі прынята прымаць камунію ў адной эўхарыстычнай постаці, а менавіта толькі пад выглядам хлеба. Касцёл вучыць нас, што ў кожнай часціцы эўхарыстычных постацяў хлеба і віна рэальна і сутна прысутнічае ўвесь Хрыстус. Таму вернікі, якія прымаюць камунію толькі ў постаці хлеба, у поўнай меры прымаюць у сваё сэрца жывога Хрыста і не пазбаўленых ніякіх ласкаў у параўнанні з тымі, хто прымае Эўхарыстыю ў двух постацях. Трэба зазначыць, што год 2025 у каталіцкім касцёле асаблівы. Гэта юбілейны або святы год. Юбілейны год або святы год у ідзейскай хрысціянскіх традыцыях гэта перш за ўсё год асаблівай ласкі, які нагадвае нам, што ўсе людзі, увесь сусвет у бесперапыннай паслядоўнасці гісторыі паходзяць ад Бога, залежаць ад Бога і ідуць да Бога. Касцёл таксама разглядае 2025 год з гэтай перспектывы. Слова «юбілей», хутчэй за ўсё, паходзіць ад інструмента, які выкарыстоўваўся яўрэямі для абвяшчэння пачатку таго года. Юбель, барані рог. Юбілей – гэта асаблівы год адпушчэння грахоў, даўгоў і ўсеагульнага прабачэння.
У кнізе Левіт згадваецца, што юбілейны год прыпадае на кожныя 50 гадоў, падчас якога рабы зняволеныя будуць вызвалены, даўгі прабачаюцца, а міласэрнасць Божая будзе асабліва відавочнай. Евангеліст Лука, цытуючы пророка Ісаю, апісвае місію Хрыста наступным чынам: «Дух Пана на мне, бо ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім, абвяшчаць палонным вызваленне і сляпым вяртанне зроку, адпускаць прыгнечаных на волю, абвяшчаць год ласкі ў Пана». Гэтыя словы Езуса таксама сталі актамі вызвалення на вяртанне ў нашых штодзённых сустрэчах з ім і адносінах. Нагодай да падрыхтоўкі годнага прыняцця камуніі – это добрае перажыванне юбілейнага году, дзе можна атрымаць адпушчэнне грахоў. Юбілей, як пісаў спачылы ўжо папа Францішак у сваім лісце, абвяшчаючы юбілейны 2025 год, заўсёды быў падзеяй вялікага духоўнага, царкоўнага і сацыяльнага значэння ў жыцці Касцёла. Верны народ Божы ўспрымаў гэтае свята як унікальны дар ласкі, які характарызуецца прабачэннем грахоў і ў прыватнасці адпустам, які з'яўляецца поўным выразам Божай міласэрнасці. Вернікі часта пасля завяршэння доўгай пілігрымкі чэрпаюць з духоўнай скарбніцы Касцёла, прыходзячы праз святыя дзверы і ушаноўваючы рэліквіі апосталаў Пятра і Паўла, якія знаходзяцца ў рымскіх базіліках. На працягу стагоддзяў мільёны пілігрымаў прыбывалі ў гэтыя святыя месцы, даючы жывое сведчанне веры, якая перажыла часы. Юбілейная пілігрымка да 4 святых дзвярэй галоўных папскіх базілік Рыма з'яўляецца адной з умоў атрымання ласкі поўнага адпусту падчас юбілею. Іншыя умовы, акрамя пілігрымкі і малітвы, уключыць прыняцце сакраментаў пакаяння і паяднання Еўхарыстыі, а таксама малітву ў намерах святога Айца.
наступае момант для малітвы пасля камуніі. Гэта малітва падзякі, у якой выказваецца ўдзячнасць за атрыманне Эўхарыстыі. Пане наш Божа, дазволь нам з радасцю святкаваць нараджэнне нашага Адкупіцеля і годным жыццём заслужыць лучнасць зіму небе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Мои дорогие, Христос народился, Бог утеловлился, славим Его. Сегодняшний день, сегодняшнее свято закликає нас, каб ми один одному складывали найлепшие пожаданні. І уже на початку святої мши ми чули пожаданні і керівника нашої держави, і керівників так само наших костьолів, церквів, побратимих. Так само самі одним ми складаємо найлепшие пожаданні, а падчас гэтай святой мши, так званой пастыркі, мы молилися, каб усе наши пожаданні здзейсніліся у нашым жыцці, цяпер і тут. І дазвольце мне так само скласці вам самые найлепшие пожаданні. У час Божого нараджэння мы зноў адправімся духовнай пілігрымкай у Бэтлеем, каб знайсці немаўля спавітае і пакладзенае ў яслях, каб разам з Найсвяцейшай Паннай Марыяй і святым Юзафам, а таксама з пастухамі адараваць Слова, якое сталася целам і пасялілася між намі. Божае нараджэнне – гэта непаўторнае свята жыцця і надзеі. Таемніцу, якой мы перажываем, дапамагае нам адчуць блізкасць Бога. Усіх нас любіць Бог, які з любові да кожнага з нас пажадаў жыць на зямлі. З намі Бог. Браты і сёстры, давайце ў гэтыя святочныя дні зноў зачаруем сябе прыгажосцю і прастатой веры Марыі, даверым Юзафа і паслухмянасцю бэтлеемскіх пастухоў. Не разумеючы так шмат рэчаў, яны з прастатой, чысцінёй свайго сэрца прынялі Божае Слова, распазналі яго як праўду і дазволілі яму кіравацца сабой. Жадаю вам гэтай веры ад усяго сэрца. Няхай нас супакоіць трывожныя дні, умацуе слабое, суцешыць сумнае, прынясе колеры туды, дзе шэрасць, цішыню туды, дзе шум, і спакой туды, дзе вайна. Свае пажаданні суправаджаю пастырскім благаслаўленнем на калядныя святы і на кожны новага года дзень 2026 ад Пана. Са святамі, мои дарагія. А цяпер схілім головы на пастырскае благаслаўленне. Пан з вами. Няхай Пана будзе благословлена. Дапамога наша ў імені Пана. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокой Христа.
Закончылася святая імша, яка называецца пастыркай, але не заканчваецца святкаванне Божага нараджэння. Не заканчваецца наша радасць. Няхай спакой і згода, любоў і дабрыня, праўда і шчырасць, якія асвятляюць ноч Божага нараджэння, прымяняюць настомна ў нашых дамах і сем'ях нават тады, калі заціхне мелодыя святочных спеваў. Може, ніхто не прыходзіць або сам адзін жыве, прынесці ў гэты дзень, у гэтую ноч радасную навіну. Христус нарадзіўся, Бог уцелавіўся, і супольна ўсе уславім Яго на нашай бацькаўшчыне. Дзякуем Табе, Божа наш Ойча, за гэты хлеб, плод зямлі і працы рук чалавека, Трансляцыя святочнай імшы вялася з архікатэдральнай святыні Найсвяцейшага імя Панны Марыі ў Мінску. Шчырая падзяка для Белтэлерадыёкампаніі за магчымасць трансляцыі. Каментаваў для вас ксёндз Юрый Ясевіч і перакладчык жэставай мовы спадар Юрый Стэльмах. Дзякуем шчыра за супольную малітву. Радасных вам святаў Божага нараджэння Новага года, шчодрага Божага благаслаўлення і шмат любові ад блізкіх і родных. Дарам дасканалай любові да Цябе і да бліжніх, і навучы праслаўляць Тваю айцоўскую дабрыню. Праз Хрыста, Пана нашага.